Першы раз сланечнік на палях адкрытага акцыянернага таварыства «Камароўка» з'явіўся ў мінулым годзе. Эксперыментальны участак 15 гектараў. Сёлета плошча павялічылася амаль у 12 разоў. Зараз ідзе актыўная уборка. Брали гектаров без сегодняшнего дня гектаров 60. А намолотил где-то уже порядка за 100 тонн семечек. Ну, радует, конечно, подсолнух в этот год. Ну, урожайность у нас 25 пока, я думаю, будет этого, что доспелого. А если ну, этот сорт более поздний, то будет больше урожайность. На нашей земле неплохая урожайность. И я думаю, за дня 4-5 уберем. На полі сербскія гібрыдныя гатункі познія і раннеспелыя у прапорцыі 50 на 50. У наступным годзе пасеўную плошчу плануюць пашырыць да 300 гектараў і зрабіць акцэнт на позні гатунак. Яго ураджайнасць амаль 40 цэнтнераў з кругу. У гаспадарцы кажуць, у першую чаргу гэта эканамічна выгадна. Я считаю, что, в принципе, все такие южные регионы, включая Минскую область, на сегодняшний день можно смело выращивать именно подсолнечник. В наших условиях именно гибриды, они хорошо созревают, менее требовательные, допустим, на сегодняшний день уже к условиям почвенным. Поэтому, ну, для того, чтобы не закупать, опять же, уменьшить себестоимость производимой конечной продукции, в нашем случае это молоко и птица, вот, то, в принципе, наверное, хозяйствам надо больше заниматься именно вот подсолнечником. Усё нарыхтаванае трапляе на ўласны камбікормавы завод. Семечкі алея выкарыстоўваюцца ў вытворчасці кармоў для кароў і птушкі. Зараз для перапрацоўкі сваіх нарыхтовак будуюць новую лінію. Сярод сыравіны і сланечнік, на жмых і алеі. Гэта дазволіць знізіць сабекошт кармоў, а пасля і вытворчасці птушкі і малака. На нарыхтоўчым складзе ўжо 30 тонн семачак сланечніка. Ожидается получить порядка 600 тонн готового продукта, которым мы обеспечим себя на 2 месяца кормления птицы, КРС, вот, так как это незаменимый продукт для получения, именно высокобелковый продукт, который используется в дальнейшем для производства комбикормов, для птицы, для КРС. Также у нас содержатся родительские стада, которые также используются, шрот подсолнечный. У вобласці сланечнік вырошчваюць толькі ў чатырох гаспадарках паўднёвых раёнаў. Агульная плошча 720 гектараў. Па меркаванням вучоных, яе можна пашырыць. Агракліматычныя умовы ў поўдні рэгіёна дазваляюць. Проста трэба з розумам падысці да падбору глебы і угнаенняў. Подсолнечник, я думаю, в этом ключе именно на силос, на зеленую массу вполне себя оправдал. Тут он не боится особенно ничего, ни болезней, ни вредителей, и не так уж и требователен для плодородия и влагообеспеченности почв. В этом ракурсе он бесспорно оптимальный объект. А в отношении того, что он потеснит, допустим, рапс или же другие масличные культуры, ну, допустим, тот же лен, хотя он редко выращивается, пока что больше вопросов, чем ответов. Ці заквітнеюць сланечнікі па ўсім поўдні рэгіёна, сказаць складана. У маштабе вобласці пасеўныя плошчы пад гэтую культуру пакуль павялічваць не збіраюцца. Яўгенія Мароз, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».